написали, не ведаў, што Ді Капрыя такі добры ў стендапе. А я падобны да Ді Капрыя? Ну, гэта табе написали. Чалавек з нікам Коліков 2641, калі вам гэта патрэбна. Калі будете шукаць. А гэта Міхась. Пра Міхася я таксама каментарый знайшоў. Пра Міхася написали «жидёнок». База. Ну, на самой справе. Это Масі писала. І сёння мы будзем гутарыць, мы абралі такую тэму, але не заўсёды будуць тэмы. Гэта наша аднова таксама ў гэтым сезоне, не заўсёды будуць тэмы, але сёння ў нас тэма сацыяльныя сеткі. Таму я і чытаў каментарыі, гэта ўсё звязана. Дзякуй. Дзякуй. І я нагадваю, што вы таксама можете гутарыць з намі. Гэта будзе цудоўна, нягледзячы на тое, што не будзе падарунку. Але добра, мабыць, нейкія падарункі будуць. У цябе ёсць якія-небудзь падарункі тым, хто будзе актыўна ўдзельнічаць? Блин, ну у меня есть идея, раз у нас тема звязаная с соцсетками, например, самому активному удельнику, кто больше за все будет с нами гутарить, давай подарим твою подписку на человека. Ты подпишешься в Инстаграме на его. Так, я зраблю. Клас. Мне здаецца, цікавая будзе тэма, і мы гэтую тэму хацім абмеркаваць з чалавекам, якого, мне здаецца, вы ўсе ведаеце, палітычным аналітыкам. О, пачакайце, мабыць, вы па каментарыю зразумееце, хто гэта. Ну, нішто сабе, жидёнок. Вось жидёнок, ну вы што тут? Так, вот што. Ну, нішто сабе, як Артём шпарыць па-беларуску. Нечакана. Вось так написали. Так, Артём Шрайбман, давайте поклепчем. Прывітанне, Артём. Артём палітычны аналітык. Гэта значыць, што аглядальнік, так, гэта чалавек, які ведае прозвішча ўсіх кандыдатаў у прэзідэнты, якія былі ў гэтым годзе. Адзіны чалавек. Не адразу, дарэчы. Ты карыстаешься, ты, Артём, соцсеткамі. Пачнем з базы. Может, ты не карыстаешься? Бывае. Я, насамрэч, інтэрнэт-залежны, таму я карыстаюся нават больш, чым трэба. Ну, я таксама залежны, але мы бачылі, што ў цябе закрытая старонка ў Інстаграме, так? Ну, так і на асабістая, туды дадаю толькі тых, каго я ведаю. Але адчыненая ў ВК. Так. А гэта на Хай самой будзе справе. так, я не ведаю, што там у ВК, я там не быў, напэўна. Міхась знайшоў, ты не быў. Ага, а вось Міхась там быў, так, Міхась? Я быў на твоей сторонке. Там, напэўна, жесть. Ну, мы зараз ацэнім все Давай. разом. Ну, ты просто вельмі... Я выдалю да выхада гэтага відэа, каб ніхто, акрамя людзей у зале гэтага. Альбо пачнеш Слушай, не весці. пераймайся, я зрабіў скриншот. Можешь уже не выдалять. Ну, карацей, что я могу сказать? Я нарыў твои розныя посты, там, 10-гадоўнай даўніны, 15-гадовай даўніны. І вельмі шмат цікавага ёсць. Ну, напрыклад, у тебя вельмі шмат рэпостаў было з розных групаў. Напрыклад, з такой групы, як «Шэдэвры рекламы». Хто-небудзь памятае такую? О. Итак, цытата. Якую пост, які рэпостнуў Артём Шрайбман, калі гэта было... Пражарка пачалася. Так. 5 студзеня 2013 года. Министр иностранных дел гей, канцлер женщина, министр здравоохранения вьетнамец. Вы все еще считаете, что США страна возможностей? Приезжайте в Германию. Гэта Артём піша? Я нават не памятаю такого. Это Артём репостнул. Ну, просто Артём яшчэ не ведаў, што будзе ў ЗША праз некалькі год. Ну ладно, гэта не самый... Гэта нармалёў пост, я бы Гэта зараз нормально. такое рэпостнул. Я такого не памятаю, але норм, пакуль Але норм. гэта факт. Ёсць яшчэ быў такі паблік, называўся «Атэіст». Было такое. Итак, пост у пабліку «Атэіст», які рэпостнуў Артём Шрайбман. Гэта было 10 кастрычніка 2012 года. Приходит к Богу секретарь. Бог, у вас в приемной атеисты. Скажи им, что меня нет. Класс. Ну это ж просто... А няма такого, што зараз такі час, што прыколы таго часу зноў ёсць паўсюль, не? Я гэта ўсё зараз гляджу ў Інстаграме, ну там... ВК жив, так, але ўжо ў Інстаграме. Згодзін, так? У Інстаграме, так. Зараз. Таму што я...
Ну, все, Я разумею, чаму, таму што Бога і тады не было, і цяпер няма. Актуальна зноў. Актуальна Праз 10 зноў, заўсёды Кожныя актуальна. 10 год Бога няма. 6 чэрвеня 2011 года Артём рэпосціць пост нейкага чалавека, не буду яго называць, можа ён Беларусі яшчэ. Гэта твой сябар ці аднагрупнік, не ведаю. Ну, але улічваючы той факт, што ты гэта рэпостнуў, значыцца, ты з гэтым цалкам згодзін. Усюды так бывае, да? І то бок пост, які ты рэпостнуў. Я ненавижу гражданское право. Чакай. Ну, база. Калі б ты зараз такое рэпостнуў, ну гэта бы выглядала, ведаеш, як заява для камісіі па вяртанню. Я ненавижу гражданское право, Ціхановскую, Правы Латушку. чалавека. Саме ж гэта вельмі важны момант у маім жыцці. Гэта не па нашай тэме, але я тады зразумеў, што я не буду юрыстам. Вось менавіта калі прайшоў курс грамадзянскага права. Окей. А чаму, што, складаны курс? Ну, просто вельмі нудны. Тут ёсць юрысты увогуле па адукацыі ў зале, мабыць? Ну так, это вот один чалавек разумее тады, што гэта такое, што гэта за такая зубадрабільня. Ну гэта вельмі такі курс, які дае табе зразумець, ці тебе просто душа ляжыць да права, ці не, ці ты як бы зроблены да права, ці не. Калі я яго прайшоў, я зразумеў, што іду журналістыку. 31... Хопіць, а? Давай, мы уже фінішная прамая. Мы уже там, калі будзе 18 год, то ўжо будзе неэтычна дзіцёнка ставаць. Окей, таму зараз перейдзем менавіта да гэтага. 31 жніўня 2008 года. Ну что это такое? Цитата. Твою мать, завтра в школу. Дзякуй Богу, што гэта. Перадапошняе, абяцаю. 5 верасня 2008 года. А мы по субботам не учимся. Все, кроме 11 Б, лохи. Артём Шрайман. Цитаты. Цитаты великих. Бізнес-цитатник у нас. Все, апошняе. Давай. Гэта самы стары пост, які ў тебя быў, датаваны 11 ліпенем 2008. Я нарадзіўся. И я помру тут. Про подлинно серьезные утраты жалеть имеют право лишь кастраты. Все, нормально. Супер. Ну, все классно. До речі, гэта не мой выраз, але можна падпісацца. Так. Гэта, да речі, яшчэ дадаць як бы габрэйскай тэмы. Гэта, мне здаецца, вядомы габрэйскі пісьменнік Ігор Губерман. Усім раю. Так, Губерман, так, я ведаю. Ведаеш? Ну, у яго заўсёды такія смешныя вершы про кастратаў. Артём, а ты кажаш, што ты інтэрнэт-завісімы, а ты карыстаешся гэтымі дадаткамі, якія абмяжоўваюць час у соцсетках, напрыклад? Я, да рэчы, для гэтага сюды і прыйшоў, каб людзі, я як бы думаў, што тут будзе шмат такіх, як я, ананімных інтэрнэт-залежных, каб яны параілі просто, што людзі робяць, каб з гэтым змагацца. А што вы робіце, каб змагацца з гэтым? Клас, і што, зараз з браузера заходзіш? З телефона. І глядзець, што новага. Блин, рэлзы, ну немагчыма не глядзець рэлзы, гэта ж класна. Вы ведаеце гэтыя рэлзы пра катоў, якія штучны інтэрнэт зрабіў? Ну дзе гісторыя кота бацькі, які там страціў кота жанчыну і... Глядзелі, разумееце? Пахлопайце, хто гэта ведае. Ну я зараз... Бля, вы сур'ёзна? Пачакайце. Я хочу сказаць, што... Так, это мне уже 10 хвілін таму у грымёрцы ён паказваў нам гэтыя тупыя відосы з гэтымі катамі. Гэта не тупыя відосы. Гэта не тупыя відосы. Я фізічна адчуваў, як я дэградую просто. Яны вось так выглядаюць, прабачце, не ўсе будуць бачыць, але...
Давай мой контакт почитаем. Не, ну прабачце, гэта сур'ёзная тэма. Там кот, яны падымаюць сур'ёзныя тэмы ў жыцці. То бок жонка сышла з сям'і. Ну вось, і ты глядзіш гэта, і гэта пападае ў цябе. Ну, напрыклад, у мяне пакуль Асабліва, калі ты кот. Ну. Ну да. Там жонка увесь час ходзіць некуды, кошка. І мне больш за ўсё не падабаецца, што я вось, напрыклад, мне Reels падабаецца, я паказваю сябрам, таму што я іх люблю. Там я паказваю вось ім усім у грымёрцы, і ён такі, бля, ну што это такое? Таму што Ідрак заўсёды глядзіць гэтыя рылзы, розныя. У вас ёсць такі сябра, які заўсёды вам дасылае рылзы? Вось, гэта Ідрак. Благослови іх Господь. І вельмі складана, таму што я добры чалавек, і я вымушаны адказваць, типа, о, прикол. Вельмі падабаецца. А хто яшчэ? Я такі сябра, і гэта вельмі сумна, калі тебе не адказваюць. Вось. І мне таксама сумна, я з вами згодзін. Гэта азначае, што вось калі я даслаў... Ты дасылаеш рылсы людзям? Конечно, я в Инстаграме мало сижу. А дзе ты сидишь? Ты залежны, интернет залежны. Слухай, ну, Твиттер, который X. Я разумею, потому что у Твиттера порно ёсць. Но сапраўды там ёсць, ведаеце? Глядзелі? Хто глядзеў? Ідрак. Што, не? Мне здаецца, просто ты сёння тут адзін у сваіх гэтых хоббі. Навошта глядзець порно ў Твиттері, калі яно ёсць на іншых сайтах, на зручнейшых? Не, у Твиттері забароненыя відэа ёсць. О, гэта што? Якое? А ты не боишься там? Ты ж публічная особа, так? Туды там лайкнеш не туды, там ці... Не, у меня сторонка там по типу Дима 2678. Это я у себя, так, мои комментарии. Я не пачуў яшчэ адказаў. Мне цікава, якія яшчэ ёсць як бы шляхі барацьбы з інтэрнэт-залежнасцю. Прабачце, я буду вяртацца да тэмы, якая мяне хвалюе. Дзякуй. Я, дарэчы, чытаў каментары пад відэа Артёма, і там якраз такі боты пішуць, што Артёму трэба працаваць на заводзе. Бяры лапату, Артём. У меня полова комментаторов таких, полова про вот Сергей Чалый. Дуй в Израиле, вот это вот все. Калі мы перайшлі да гэтага, то, Артём, як ты наогул, ты чытаеш каментары пад сваімі відэа? Бывае, але не заўсёды. Не заўсёды. А я чытаў сёння каментары пад тваімі відэа. Тебе наогул абражаюць каментары? Бывае такое, што ты чытаеш, думаеш, ах, гандоны. Не бывае. А вось я падрыхтаваў некалькі цікавых. Не, ну калі там, я не ведаю, мне там мама моя напішет, буду абражаны. Вось, напрыклад, чалавек з нікам Левандовскі нечакана піша. Читаю по-расейску. Откуда у этого поца гроши на покупку квартиры в Варшаве? Неужели на грантах так кучеряво живут? Уже нет. Ну вот Левандовский як у воду глядзеў. Наступны каментар. Кониферус, некі Кониферус, піша: Шрайбман, ходячий секс. Ну, это такое ображае, такое, конечно, адразу просто нас паскардзіцца. А наогул бывае такое, што палітычным аглядальнікам дзяўчыны пішуць нешта ў сацыяльных сетках? Давно не было. Прикладно, як ажаніўся. Да, ніколі. Віка, не было. А калі скончылася? Не, ну слухай, ну что значит дзяўчыны пишут? Ну, не бывает такого, что они там нюцы кидаюць, конечно. Ну, я думаю, что гэта просто у выпадку з беларусамі і беларускамі гэта просто вельмі такая нішавая традыцыя, і людзі будуць баяцца кідаць нешта... Типа кінуў нюц і за краты. А потым, да, экстрэмізм. Ваша нядзеля экстрэмізм. На самой справе можа быць такое, што нюцы кідаюць, паглядзелі типа аналітыку пра выбары і такія, кінуў нюцы чалавеку. Дзякуй за працу. Гайдукевич мне так, дарэчы, збіраўся. Это, дарэчы, мне было, это не ў канал павінна было. Так, вось яшчэ каментар. Слава Богу, што гэта апошні выпуск. Ёсць чалы, якога сапраўды цікава слухаць.
А я ведаю, хто напісаў. Гэта чалы. Гэта чалы. О, а вось гэтае суперніцтва, так? Суперніцтва паміж... Здаецца, яно ўжо такое, Такое. трошки антыкварнае. Гэта міф, міфалогія? Не, ну, як... Ну, в сенсі, ти вже перемог, так? Ну чому перамог? Як это? Ти зрозумів? Я просто хотів зробити приємне. Ти проіграв. Пробач, я агент Чалага. Все нормально, все нормально. Не, где? На Малине. На OnlyFans. На апошняй маліне. На апошняй Малине. Там, ну, калі вы не ведаеце, Артём быў на Малине уже там... О, вы ведаеце. Атрымліваецца, ведаеце. Ты 3 разы быў на Малине. Да, першая маліна так нормально залетела. Вау, класс. Там больше 700 тысяч под миллион. Класс. І А у што? Чалага колькі? Колькі? Я не ведаю. Артём робіць выгляд, што не ведае. Вось, про гэта, я вось про гэта хацеў пагутарыць, про тое, што... А вы думаете, типа, люди меряются, мабыць, нехто меряецца праглядамі, но... Мне здаецца, зараз усе павярнуліся на праглядах, на... Вы же разумееце, что можно просто там поставить Лукашенко все на вот вокладку и все, и как бы видос набере больше, чем коли ты не поставишь. Ну там, это старые ж кликбейтовые темы. Бля, я усе гэтыя відэа глядзеў. Ну, Пугачева народила такое, акушеры у шоку. Ну, и как бы и все. Пугачева нарадзіла Лукашенко. Лукашенко ўсё. Вось так. Качанова, маці Лукашэнкі. Ну, вы разумеете, чему вас мало проглядывают, так вы просто... Потому что мы не робім гэта. А як нам трэба было Трэба, назваць? як робіць гэты Гордон, украінскі журналіст. Бачылі яго вокладку? Я- не, Бачылі? Ён Лепший просто. Ён майстар. Там- Вайна скончыцца сёння. Не, там вайна скончылася, там такі. Я глядзеў гэта... Вы памятаеце, ён гэта напісаў у снежні, мне здаецца, што вайна скончыцца сёння. Напрыканцы гэтага года я поверыў. Так, добра, у меня еще есть комментарий. Так. Давай, Бэби. Вот это комментарий под вашим новым шоу с Глебом Семеновым. Подписывайтесь, если вы, коли вы не у Беларусь. І мне там падабаецца, што там усе каментары, яны наогул не па справе. Там парни, возьмите стол побольше, плиз. Я вельмі спадзяюся, што на момант выхаду гэтага відэо стол уже будзе поболей. Так. Очень странно это смотрится. Ну все так. Стол маленький. Наступны каментар. Ну гранты ж парэзалі, вы ж ведаеце. Ну цяпер стол поменьш будзе. Прыходзіць амбасада США і просто... Пилить стол. Формат супер, но возьмите стол побольше. Гэта іншы? Это іншы каментар. Все про стол? Это мы с Глебом пишем просто, каб редакция звернула увагу. Клоунада протягивается. Смайл. Лепей бы зрабілі шоу з Чалым. Не супакойваюцца Чалы. Наступны. Артём, займитесь осанкой. Компьютерная шея — путь к гипертонии. База, просто база. Формат отличный. По визуалу, двоеточие. Чекай, там щось буде про стол. Я обожаю, коли есть вот двухкропие у комментариях. Так. Отвлекают цветы на заднем плане. И микрофоны... И ведущие. И микрофоны похожи на кактусы. Артём, ну трэба рабіць нешта з мікрафонамі. Это немагчыма. Гэта ўсе каментарі? Не, яшчэ ёсць, там шмат. Хотелось бы, чтобы посадка на видео была другой. Это кардинально инший комментар. Чтобы не было такого большого стола. А журнальный столик по центру. И по бокам 2 кресла под углом 45 градусов. Разумеешь? Нікнейм аккаунта Пінскдрев. Ну, зрабі што-нибудь. Будем нешта рабіць. Я хочу вяртацца да гэтай тэмы. Што робяць людзі, каб не быць у інтэрнэце? Так? Ты так спытаў людзей. Ну, так. Мне здаецца, мы ў гэтым выпуску павінны знайсці адказ, каб дапамагчы і сабе і людзям. Што рабіць, каб не быць у соцсетках? Таму што мне здаецца, што з-за соцсетак пагоршыліся... Што за смех там?
Заводите, у вас дети Не есть? дапамагае. Ну, Ёсць дзеці, і цяпер соцсеткі ёсць у дзяцей. І трэба змагацца яшчэ з дзецьмі цяпер. Моя дочка освоила просто ось, папа, не сиди в телефоне. Ага. У такой тональности, ну, докладно, як є матуля моя жонка. І гэта просто одно з першых, як бы, што яна можа з такой дарослай інтанацыяй прамаўляць. Вось, моя таксама так не робіць наогул. Яна сядзіць у соцсетках, падыходзіць да мяне, паказвае нейкія відосы, тыпу тых, якія паказвае ядрак заўсёды. З нейкімі Мне кацейкамі. тут і драк скінуў. Хто ў тыктоке сидзіць? А вы что, прогрессивны? Гэта есть такое, что тыкток больш прогрессивны? Не, наадварот. Так, ёсць? А есть такое, что тыкток больш такія добрыя, усе такія добрыя там? Ну, як мне падаецца, TikTok ён такі больш інклюзіўны. Что? Ну, то бок, Інстаграм і, адпаведна, Reels, ён такі, ведаеш, пра нейкае такое прыгожае жыццё, такое, ведаеш... TikTok? Інстаграм, так. Нешта такое, так. Ось, ведаеш, нешта пра нейкія панты, всялякае такое. А ў TikToку ёсць людзі, ну, там, не ведаеш, якіх не ўбачыш у Вось, у меня Інстаграме. наогул мой TikTok, там людзі заўсёды ядзяць макароны з бруднай каструлі. Вось так выглядае TikTok для мяне. До мяне далетае Навошта ты сябе здымаеш? Да мяне TikTok тренды далетаюць толькі праз YouTube, калі хтосьці выкладае там. І я бачу, тое, што да мяне далетае, гэта звычайна такі поўны крынж. Это такія там жанчыны, якія на абцасах запрыгваюць на машыны і просто па лабавым шкле танчаць, пакуль яно не зламаецца. Ну, калі я гэта бачу, што я гэтаму TikToке буду рабіць? А як ты знаходзіш такія тыктокі ў Ютубе? Што это? Ты не глядзіш тыкток, але Калі это глядзіш... ўжо в навінах, разумееш? Да мяне это даходзіць, калі это ўжо в Я навінах. думаю, ты подборки глядзіш. Тыкток, снежень 24-го. Усе відэа. А я люблю ў соцсетках, ведаеце, што, напрыклад, я не люблю папулярных людзей ў соцсетках, гэта самыя тупыя людзі, якія самыя тупую тренды. Правда. Правда, згодзін, так? Я люблю, калі вось такія людзі мне попадаюцца, якія з касту... Не як... Ноунеймы. Эй, Не, ну я маю на увазі гэта і про якіх ты Ну, я разумею. З кастрюлі, якія кушаюць, я захожу на іх старонкі і гляджу ўсе ролікі, якія яны выкладывалі. Вось гэта цікава, тому што я бачу гісторыю чалавека, як ён до гэтага дайшоў, і ну, гэта ўжо моя гісторыя. Зайшоў у краму, набыў кастрюлю. Маё любімае цыганскае вяселле заўсёды попадаецца мне у... Не глядзелі? На цябе таргет такой просто. Не. Ну, мабыць, і я дзякую гэтаму таргету, тому што попадае. Я гляджу, там вы не ведаеце гэтыя ролікі, дзе Ростов Делюкс, і там выходзіць чалавек, сям'я Васильковых. не, я не бачу. Не бачылі? Не. Чамусь так працуе галава, што хочацца нейкі бруд глядзець, так? Мне хочацца нейкі... Вось гэта індыйскі стрытфуд. О, Заліпаеце на гэта? Ты бачыў? Я абажаю, я ўсё антыіндыйскае люблю. Пакістанская? Мне дапамагае менш сядзець у соцсетках. Я перастаю сядзець у соцсетках, калі адключаюся. Калі засыпаю папросту, ведаеш? Вось 8 гадзін у суткі, ніякіх соцсетак. У мяне не атрымліваецца, я бывае лёг спаць, прачнуўся от 3 гадзіны і яшчэ 3 гадзіны буду глядзець рылзы. У вас такое было? Была у кого-нибудь такое? Ці ведаеце, якая у мяне залежнасць? Я нават калі пісаю, пачаў глядзець рылзы, калі стоя пісаю. Вы разумееце? Мне здаецца, у мяне крыху вось туды скошаны твар, тому што вось так я гляджу, пакуль пісаю. Я нават пачаў, ведаеце, як... Ўсё так, ну, з меткасцю ўсё нормально, не збівае. А я не гляджу, што там атрымалася. Я нават пачаў сидя пісаць, вы ведаеце, сидя пісаць для здароўя, так робяць. І для рылсаў. А вось, я пачаў, каб комфортна рылзы глядзець было. І туалет чысты, так. І дупа таксама. І
Не ведаю. Що ти зараз сказав? А дупа гэта не. Ні, ти правильно сказав. Правильно я сказал, не просто зрозумів. Ну, это я складно уявить. Твоєї фізики я не зрозумів. Чекай, чому у тебе дупа брудна, коли ти стоя пісаєш? Ну, я мав на увазі, що до гэту... Не викопаєшся, не викопаєшся. Тут тільки виразати на монтажі. Не, гэта не трэба выразаць. Мы гэта абмяркуем і зробім такую схему на монтажы. Намалюем, як гэта адбываецца. Але гэта цікава. Ці ёсць інжынеры ў зале? Я здобурыў. Доктары. А бывае у вас такое, што засыпаеш і прачынаешся ад таго, што тэлефон зваліўся на ябала? У меня такое часто бывает, коли рыл загляджу и пум. Да, просто пум. Яшчэ і пісаеш у гэты час. О, вот что, я не... А у кого-нибудь телефон падал у туалет? Было такое у кого-нибудь? О, а чему? Что вы робили у гэты час? Стоячы, як вы гэта рабілі? Блин. Блин, я так поздно зразумеў, ведаеш, гэтыя следы ад красовак у туалетах. Я думаю, блин, хлопцы, конечно, жудасныя, а оказывается, что гэта дзяўчыны. І трэба было тэлефоны шукаць. Там просто не думаць. А хлопцы, яны, ну, могуць нават на следы ад красовак сесці там. Так, у нас, до речі, тема Куди ми соцсетки зайшли? сьогодні. Політичний аналітик, да? Давайте. Артём, а ты як аглядальнік, ты сачыш за соцсеткамі палітыкаў, там, Трампа, Макрона? Не? Не. Самое важное навіны, наверное, пишуться так. Блин, мне падабаецца, калі на самой справе. Я абажаю ўсе відэа з прэзідэнтамі, прабачце, гэта маё любімае, асабліва калі нейронка робіць гэтае відэа, дзе прэзідэнты і жывёлы, магутныя жывёлы, каля іх бачылі, разумееце? Потому что гэта на самой справе класна. Там, напрыклад, там Трамп з орлом таким грамосткім. Там Путін заўсёды. Мне не падабаецца, але таксама там грамосткі, там медведь заўсёды за ім. Там, ну, не бачылі гэта. І толькі Лукашенко з маленьким шпіцем. Вось мне не хапае Лукашенко. А памятаеце, Лукашенко... Ты зараз сказал просто. Готовы на комиссию просто. Памятаеце, гэта нейронка, як Лукашенко сваім голасам на французскай мове размаўляў. Ну гэта же кайф. Чаму ён не французскі прэзідэнт? Я б хацеў, каб ён быў французскі. Зусім іншы чалавек адразу, хоча за яго слухаць. Так, мне здаецца каментар, і заўсёды каментары ва ўсіх відэа гэтых прапагандысцкіх відэа, я абажаю гэтыя каментарыі, там заўсёды ва ўсіх соцсетках прапагандысцкіх, там усе беларускія, ну, беларусы, якія, ну, на старане ўлады, і ці гэта боты, мабыць. Ну, хутчэй за ўсё. Ну, я лічу, што гэта сапраўдныя людзі. І просто у іх лічбы аднолькавыя ў імені, так, у всіх. У іх заўсёды такая нейкая беларуская такая доброта, такая, типа, вось наш чалавек заўсёды робіць усё, што нам патрэбна. Там вось так пішуць, і сярдэчкі. Шмат. Ну, моя маці тое ж самае мне піша заўсёды. Шмат эмодзі сярдэчак, таму я веру, што гэта сапраўдныя людзі, просто дарослыя. Ну, там ёсць эмоцыя такая. Бацька, не здавайся. Яшчэ мне падабаецца, што людзі з іншых краін пішуць заўсёды. Ах, жаль, што у нас не Лукашенко прэзідэнт. Французы пішуць. Памятаеце, гэта яшчэ нейронныя відэа таксама, дзе навагоднія былі такія відосы, дзе прэзідэнты цалуюцца розных стран. Я абажаю. Вось гэта... Ну, гэта класна. Калі там, напрыклад, Мессі з Роналду... Мессі з Роналду... А Ліва з Пашыняном не рабілі? Вы з Чалам гэта Мессі з Роналду Беларусі, вы атрымаеце. Ну, можна так сказаць? Зробім відэа к выпуску, дзе ты цалуешся з Чалам. Ну, гэта нейронка, гэта не мы. Ну... Да, рабіць. А хто можа прагляду? такое зрабіць, калі ласка? Нам патрэбна, щоб зрабілі такое... Чалы да вас не прыйдзе просто. Ну, у нас просто беларускамоўнае шоу. О, блин. Нішавы жарт, так, не ўсе ведаюць.
Блин, круто вы. Прожарили чало. Прожарили. Ну, я на яго баку, тому што вось я заўсёды на стороне рускамоўных, так. Я не ведаў, што сказаць, прабачце. Не мы карыстаемся соцсеткамі, гэта соцсеткі нами карыстаюцца. Мы тавар для іх. Вось, Вы ведаеце гэта? Вы разумееце гэта? Вы разумееце гэта, так? Мы зноў у перыяд феадалізму перайшлі ўсе. Так, вы як палітык гэта можете даказаць? Дзякуй Богу, я не палітык, але... Мы ўсе павінны устаць супраць гэтай сістэмы. Так а як гэта зрабіць? Васалы павінны... Мы зараз у становішчы васалаў усе. Вы ўсе васалы. Калі вы не ведалі. Вы разумееце, пра што я кажу, так? Так що ти не зробиш свій сайт і не будеш туди викладати свої відео? На самой справе так, я дэструктыўны чалавек. Я увогуле нічога не хачу рабіць, але я гэта апранаю ў такую рэвалюцыйную ідэю. А вось, дарэчы, соцсеткі зрабілі тое, што я зараз не магу нармальна даглядзець кіно. У вас ёсць такое? Так. Купі сабе праектар за $1000 і будзеш глядзець праектар. Рылзы на праектары будуць. Я разумею, пра што Артём, тому што... Не, я набыў тэлевізор таксама. Думаю, таксама буду глядзець кіно. Ну, і вось сижу, і там праз гадзіну ўжо ў тэлефоне ці нешта такое. Што Я не ведаю, што рабіць з гэтым. Я таму і прыйшоў сюды запытацца, па дапамогу я прыйшоў сюды. Ну, пакінь тут телефон свой, і ўсё. Не, а што? На самой справе трэба нам усім аддаць адзін аднаму свае тэлефоны. У мяне няма тэлефона ўвогуле. Выпілі ўсё раней, так? Не, так, ну, што будзем рабіць з тым, што мы глядзім... Вось, напрыклад, калі я гляджу, я становлюсь жудасным чалавекам з-за Інстаграму. Я гляджу, напрыклад, папулярную сям'ю, нейкую, якая там, ой, мы крутая сям'я, мы адзін аднаго кахаем. Я гляджу і думаю, хоць бы вы развяліся. Табе патрэбна ажаніцца, і ўсё. І будзеш хацець развясціся са сваёй жонкай. Потым вы завядзеце адну старонку ў Інстаграме. Будзеце ў аднолькавых світарах здымаць нешта. Ніколі. Не, я лічу, што гэта... Я хачу потым, калі ён ажаніцца і калі... Просто зрабіце гэта. І завядзе эту старонку, просто вось уключайце гэта ягонае сённяшняга відэа, дзе ён... Я ніколі не ажаніўся, ніколі не будзе гэта. Так ён будзе прасіць не рабіць гэта, будзе казаць, што жонка забараняе гэта рабіць. Ну, вось, мне не падабаецца... Ну, добра, давайте тады пра гэта, раз мы пра гэта зноў пачалі размаўляць. Стасункі. Вось, што мне не падабаецца, соцсеткі на самой справе, мне здаецца, згубілі стасункі, тому што, ну, хто... Чый? Усіх людзей. Акрамя цябе. Ну, пачакай, давайте пачакаем, паглядзім праз 5 гадоў, хто з вас будзе ў тых жа стасунках, што і зараз. Ніхто. А вы ў стасунках? Вы ў стасунках? Не, вы не будете. Так, хто ў стасунках? Вось вы... Вось, яны скончацца. 5 гадоў. У вас уже 10? Тады у вас 20 гадоў. А ён заўсёды такі таксічны у вас? Не, я тут, Артём. Але камусьці соцсеткі дапамагаюць у стасунках, не? Што? Ну, знайсці адзін аднаго у соцсетках, напрыклад. Вось ты ж... Давай на чысціню. Ты знаходзіў кагосьці сабе ў соцсетках? Ніколі. А цябе знаходзілі фанаткі, якія прапаноўвалі там? Ну, добра, я толькі праз соцсеткі знаходзіў знаёмых людзей. Ну не, ну на самой справе, ну что это за знакомство? Таму і не жанаты, дарэчы. Что? Да что ты вы уже про гэта жанаты, не жанаты? Мы поставілі себе мэту. Ты больш за маёй маці ўжо кажаш про то, што мне патрэбна ажаніцца. Мне здаецца, гэта просто адкрое новую старонку ў тваім гумары. Не, мне здаецца... Не, ніколі. Столькі стендапаў выйдзе просто про гэта. Я заўважыў, што ўсе, хто ажаніліся, лічаць, што ўсе павінны ажаніцца. Ёсць такая тэма. Секта. Ну, ёсць такое сектанство ў гэтым, не? Згадзіся? Мне заўсёды казалася, што гэта таму, што, ну, не хоча... Вось, напрыклад, калі ты ажаніўся, вось, паглядзі, ты ажаніў... Вось, гэта пытанне да ўсіх. Прадстаўце, вы ажаніліся, а на наступны дзень усе такія, бля, ажаніцца гэта хуйня, і усе больш не жонка і муж. Усе такія самі па сабе, хто як хоча, жыве.
а вы адзіныя засталіся муж і жана, вы будете працягваць? Гэта хуйня. Не, ну, а вось ты працягваў бы? Ну да, так. Тут нават развесціся немагчыма, мы як бы у Польшы, беларускія суды ў Беларусі. А вы не можете нават развесціся? Нават калі захочаш, то... Блин, а я думаю, чаму вы так упэўнены ў сваіх стасунках усе? Што? Мій товариш, він Так, білорус, так. він в Варшаві, його дружина в Варшаві, вони вилучаються через суд Білорусі. Якось там здавір, я не знаю. Гэта вельмі проста на самой справе. Трэба проста камусьці аднаму паехаць у Беларусь, і яны больш не пабачацца ніколі. Гэта так працуе. Не, я хацеў запытацца, а вось ты, хто падняў руку, хто тут жанаты, і ці ў стасунках, хто з вас знайшоў як бы пару у соцсетках? соцсетках? Усе, я думаю, усе. О, а дзе вы знайшлі, калі не ў соцсетках? На концерті Тифеста. Ну, это класс. На выезде на футбол. Какая у нас олдскульная аудитория, мне аж подобается. На выезде глядеть футбол. У турніры, і там пазнаёміўся з дзяўчынай? Класс. О, блин, класс. І... Жглі файры разом. А вы классно гулялі ў той дзень? Это был такие аматорские турниры. А, ты гуляла. А ён не гулял? Что? Як это? Ён приехал поглядеть? Блин, класс. Ну, классная история. И вы уже шмат гадоў, так? Калі гэта было ў Піцеры? 2013. З 2013. Класс. Не, ну тут я веру ў стасункі. Гэта адзіныя нармальныя стасункі ў зале. Чаму? Таму што яны нават, паглядзі, колькі там было момантаў, каб скончыць стасункі. Яны паехалі ў Піцер. То бок, яны паехаць павінны былі з Піцера яшчэ ў адну краіну, напрыклад, у Беларусь. То бок там адзін аднаго мог кінуць уже па дарозе. Далей яшчэ праз Беларусь яшчэ ў Польшу. Ну тут таксама ідэальны момант кінуць адзін аднаго, але яны працягваюць быць разам, так? І там нават калі, ну, тут уже нічога не зменіць, ну, мне здаецца, сітуацыю, так? Праз месяц дзіцё нарадзіцца там таксама. Ну, вось, а вось гэта ўжо праблема. Давайте павіншуем. Віншуем. Ну, это... А чаму заўсёды віншуюць з гэтым? Я таксама не разумею. Ой, ажаніліся, віншуем. Скажу тебе вось гэтай фразай вечнай. Радзіш, поймешь. Блин, а мне здаецца, ну вось, я хочу сказаць, што вось калі кажаш, у мяне пляменнік нарадзіўся, вось гэта віншаваць трэба, таму што ты атрымаў нешта цудоўнае, але і не будзеш шмат працаваць над пляменнікам. Ты такі, привет, як справы? І ён такі, і такая, все, забірайце яго. І вось з гэтым віншаваць трэба, а тым, што нарадзілася дзіцяці, мне здаецца, трэба сказаць, ну, поспехаў. Спадзяемся, ўсё атрымаецца. Ну не, гэта не так. Так? Дзякуй. Ой, дзякуй вам за падтрымку. У вас ёсць дзіцё? У вас ёсць дзіцё? Поспехаў. У мяне таксама, але... Можа, гэта мужчынскі жаночы экспірыенс. Трошкі рознае, да? Я пра гэта таксама чуў даволі часта, што у мужчыну каго не спытаеш, як цябе, класна. Ну, таму што мы дзесьці 10 гадзін у соцсетках. У соцсетках, так. Ну, мне зноў вось што скажу вам, гэта вам не спадабаецца, але мне здаецца больш, ну вось калі ў мяне будзе дзіця, я буду сам выхоўваць, я жонкі сваёй не дам выхоўваць. Стоп, ты што кажаш? Стоп. Ну калі Так, стоп. Не, ну такое магчыма. Ты ведаеш, як з'яўляюцца дзеці? Пачакайце, такое магчыма. У мяне будуць дзеці, я не буду даваць жанчыне выхоўваць маё дзіця, я сам буду выхоўваць. А браты? Што? А брат? Што? Ты ведаеш, што... А ведаеце чаму? Таму што амаль усіх дзяцей выхоўвалі жанчыны, так? І што атрымалася, да? І паглядзіце, вось, што атрымалася ў свеце. Там брат и сестра будет выходить. Это же тоже уплывает на детёнка. Ніхто не будзе прыходзіць. Ніхто. Я адзін і маё дзіцяці. Я буду дапамагаць і драку. Поспехаў, дзякуй. Не, а вы ведаеце такую гісторыю? А вы ведаеце, прабачце, што з тэмы соцсетак сыходзім, але ёсць такая статыстыка, што дзеці ў парах геяў, хлопцаў, не лесбіянак, геяў менавіта, найлепшыя дзеці.
Это Белстат, что это за статистика такая докладная? Не, тому що... І драк, уже Трамп прийшов, уже інша повестка. Уже. Не, ну такое ёсць. Вы не ведаеце гэтую статыстыку? А у якім сэнсе лепшае? У чым лепшае? Не, ну я не ведаю такую статыстыку, але я упэўнены. Я просто сам, ну вы уключите мозги. Я сам думал, ну вы як два мужчыны як могуць дрэнна выхаваць дзіцяці? Ты так само думал? Ви скалілися, я зараз єсть, це древно, там все. Ну, а я так, ну... Просто мозгами, так? Ага. Я ось думаю, окей, ось, це мені каже, наприклад, там лепше себе, я кажу, ось, ну, ось, уяви, що ми з тобою зустрікаємося. Во. І уяви, ось ми з тобою, що ми з тобою древне дитё виховуємо. Ну, что це? Я нормально. Вось, я про то і кажу. Дякую. Ну, але ти так, ну, ти зараз... Я сказав, що у вас лепші стосунки, і ти зараз так, сябрам треба. Ні, я то ж саме, я просто то ж саме думав, ну, з усіма своїми сябрами я б виховав цудовно дитяті. Ну, то бок... А чому ти в двох жінчин не віриш? Ні, а тому що є статистика. Так, є статистика. Ні, дві дівчини це шостяком, це маті, бабуля, там... Ну, по-перше, дві дівчини не вельми так цудовно ладять. Такого не було. Нема прикладу, наприклад, коли батько і дід виховали. Такого не було на самой справі. На самой не Батько було. і дід. Це цікаво. К образом виход. Типа... Тобі потрібно знайти діда. І Так. ви з ним удвох будете виховувати дитя. Ну, это цікаво. У кого є вольний дід? Концептуально. Є такий тіндер для діда. Артем, ваші думки на конту сього? Тому я не інтерв'юєр. Як справи увогуле? Нормально. На самой справе я хочу сказать дякую табе, тому що я коли сышоў, я шукаў, што глядзець у інтэрнэце, калі сышоў там у беларускі YouTube, пачаў шукаць, і ты быў аднім з немногіх людзей, нават адзіным, мабыць, кого я заўсёды глядзеў, тому што ты рабіў відэа, вось гэта на зеркало, Шрайбман адказвае, мне здаецца. Такое было? Было. І мне так падабалось, тому што там сапраўды былі пытанні. Тому що там сапраўды был Шрайбман, і ён адказваў. І ён адказваў, і нічога складанага, але ты слухаў такі, блин, клас, я ўсё ведаю. Усе пытанні, якія былі, ты круто адказваў, я згоден быў з усім. Што? Я згоден з тобой. Дякую, я тільки можу подякувати, що глядів. А ви глядзелі ж усе так само гэта? Во. Я так само адзіны, кого глядзеў у 20-м годзе, это Артём быў. Так? Так. І де ми тепер, да? А ты ўсё правильно адказваў, так? Абсолютно ни одной помылки, ни одной помылки. Все так и стало. Усе помилки ти покинув ВКонтакті. Да. В 2008. І таму дзякую табе, што ты прыйшоў да нас, таму што не ўсе прыходзяць. Вось весь Павел Латушка, ён дагэтуль не прыйшоў. Серьезно? Ну, сур'ёзна, я пісаў яму ўсе пісалі. І ён... Флешмоб рабілі нават, как по-моему, написали, гледачы написали наши, ім писали чалавек 60, мабыць. У гэтым сезоне будзем спрабаваць да Ціхановскай дастучацца, але гэта не складана будзе, таму што яна сапраўдны чалавек, а не Латушка. Латушка гэта нейрасеть, ты ведаеш? Гэта Латушка, гэта проект Гарылас. Ну што, калі мы ўжо вырашылі скончваць, так? Так. У меня ёсць адзін каментар, які я не прачытаў там у пачатку. Гэта был каментар пад відэа Артёма, але я мяркую, што ён падыдзе да фіналу гэтага шоу. Так. Каментар такі. Шпіц Умка, вам в рот должен помочиться. Хто можа, зрабіце ў нейрасетцы, калі ласка, гэта відэа.